Паважаныя гледачы, вітаю! Пасля папярэдняга відэа у мяне з'явіўся даволі актыўны падпісчык. Ён прапанаваў мне сумесна праверыць годнасць гульні Вальхайм, паспрыяўшы з'яўленню гэтага незапланаванага відэа. Зараз я паспрабую адказаць на пытанне, як у гэта гуляць. Спачатку паспрабую адзін, а пасля мне дапаможа мой падпісчык. Для таго, каб пачаць гуляць, трэба стварыць персанажа. Можна выбраць, будзе гэта мужчына або жанчына. Пагуляць за ценнем скуры валасою, падумаць над тым, што будзе расці на галаве. Не так, каб шмат налад, а з іншага боку, ці трэба больш. Для жанчын існуе дыскрымінацыю ў выглядзе адсутнасці магчымасці выбраць бараду. Гэта робіць выбар відавочным. Ходзяць чуткі, што цудоўныя паненкі ды панове лічаць лысых бардатых мужикоў самымі брутальнымі. Таксама трэба выбраць імя. 100% я хочу бачыць тут у кароткае. Ну і дададзім рандомны набор літар. Цудоўныя паненкі ды панове, шчыра дзякуй. Маючы лысага і харызматычнага аватара, трэба выбраць свет, у якім ён будзе існаваць. Або далучыцца да аднаго з існых, або стварыць свой. Для першай часткі відэа быў выбраны апошні варыянт. Пасля гэтага можна пачаць. Тэкст, што спрабую сюжэт, мяне не вельмі цікавіць, бо сюжэт тут для галачкі. Пасля тэксту можна ўбачыць вялікую чорную птушку, што нясе нашага героя. Мы яшчэ ўбачым такіх птушак меншага памеру, я буду называць іх крумкачамі. Проста таму, што мне падабаюцца крумкачы. Палёт заканчваецца сустрэчай з зямлёй, на якой нам зараз прыйдзецца жыць. 3 рэчы, якія вы бы хацелі бачыць у ідэальнай Беларусі. Для чалавека, што толькі пачаў гуляць, мае сэнс не ігнараваць крумкачоў, бо яны гатовы падзеліцца інфармацыяй адносна гэтага свету і механік гульні. У пачатку трэба збіраць усё, што збіраецца, есці ўсё, што можна з'есці. Ежа дазваляе хутчэй аднаўляць сілы і павышае максімальны ўзровень здароўя. А набраўшы дастатковую колькасць камянёў і дрэва, можна ствараць першыя прымітыўныя інструменты. Пачынаецца самае цікавае. Трэба забяспечыць сябе месцам, дзе можна спаць. Можна будаваць з нуля, але я раю для пачатку знайсці і аднавіць што-небудзь закінутае. Акрамя адпачынку, гэта дасць магчымасць адраджацца каля гэтага месца пасля смерці. Паміраць страшна? Першая моя смерць у гэтай гульні была ад таго, што мяне загрызлі пчолы. Дарагі мой дзённік, сёння я даведуся пра нешта немавернае, не ведаю, як далей жыць. Дарэчы, разбурыўшы дзікі вулей, можна выкарыстаць атрыманую каралеву для будаўніцтва яго больш цывілізаванай версіі, з якой можна атрымліваць мёд. Дарагі мой дзённік, я ведаю, як далей жыць. Вяртаючыся да пытання смерці. Ёсць шмат варыянтаў. Напрыклад, можна зрабіць дрэва так, каб яно на цябе ўпала. Зараз пакажу. Гэта ўсё безумоўна цікава, але цікавей гуляць з кімсьці. Знаёмцеся, спадар ігр. Спойлер, ён пакажа сябе як выдатны архітэктар і лучнік. Спачатку, як і пры адзіночным праходжанні, трэба знайсці часовае сховішча. Але выбіраем яго каля месца, дзе можна пабудаваць нешта эпічнае. Діджэй, пастаўце патасную музыку, калі ласка. Падчас будаўніцтва ігар, як чалавек з архітэктурным бэкграўндам, у большай ступені кантраляваў працэс. А калі я пачынаў рабіць нешта не тое, ён выразна даваў мне гэта зразумець. Ты так. Не. Зробім сіметрычна, як хочаш. Так, рэакцыя была такая, што я зразумеў, што не прыжывецца. Так, яна на царкву падобна. Трошки. Аднак насельніцтва гэтага свету не збіралася ціхенька за намі назіраць. Тут даволі шмат розных істот, што настроены варожа да гульцоў.
Калі пазбягаць прамога супрацьстаяння, то яны паспрабуюць правесці вобшук у стылі губазіка. Янулі наші будуть. Не існуе такіх слоў, з дапамогай якіх можна пісаць маё стаўленне да гэтай сітуацыі. А адстрэлі мы ўсё, што толькі можна стрэліць. Капец. Шкілет гэты няпросты, у яго дзве зорачкі. А гэта значыць, што прамое супрацьстаянне для персанажаў без нармальнай брані скончыцца хутка і непрыемна. Таму было вырашана, што пакуль адзін гулец будзе адцягваць на сябе ўвагу, другі будзе павялічыць канцэнтрацыю стрэл у целе гэтай істоты. О, цудоўна. Пасля ля асноўнай пабудовы з'явілася кузня, у якой былі размешчаны ўсе даступныя аб'екты для рамесніцтва. Аднак гульня гэта не пра спакойнае жыццё. У адзін дажджлівы дзень да нас завітаў троль, у параўнанні з якім шкілет быў літаральна дробяззю. І што з гэтай штукай рабіць? Я не ведаю. Але на той момант лук з'явіўся ў мяне, таму спробы адцягвання расстрэлу з дыстанцыі былі паспяховымі, нягледзячы на тое, што тролі дапамагалі меншыя істоты. Главное, то, что нам нічого не разбурим. Некалькі гадзін у гэтай гульні праляцелі даволі хутка, я ўмясціў іх у даволі маленькае відэа. Спадзяюся, што прагляд быў прыемным. Магчыма, і вам захочацца правесці нейкі час у Валгайме. Калі б трэба было выбраць адно слова для пісання гэтага свету, то гэта было б слова Прыгожа. Угу.